Всім привітання! Сьогодні на занятку таким онлайн ми будемо розглядати з вами опит Юнга. І вирішимо дві задачки на цю тему. Гэта вельмі папулярны опыт, які быў, вынікі якога былі прэзентаваны Юнгам яшчэ ў 803 годзе. Я буду маляваць на дошцы і можна запісаць, што опыт Юнга. Спадзяюся, што відаць больш-менш з камеры. Опыт Юнга. Чым ён заключаецца? У нас ёсць крыніца святла. Крыніцу святла пазначым як S. І на шляху гэтай крыніцы мы ставім экран з двумя прорезямі. Вы бачыце две прорезі, вось яны. Гэтыя прорезі мусяць быць даволі маленькімі, прыкладна столькі маленькімі, каб можна было іх параўнаць з даўжынёй хвалі вылучанага святла. І такім чынам святло будзе распаўсюджвацца да экрана. І гэта што будзе далей? Далей, хто ведае, той ужо можа сказаць, што ў нас вось гэтыя две прорезі па прынцыпу Гюйгенса будуць мець сэнс нібыта новых двух крыніцаў святла. Назовём іх S1 і S2. Такім чынам, што мы зрабілі? Чаму мы не взяли адразу две розныя крыніцы святла S1 і S2? Таму што нам трэба было каб атрымаць інтэрферэнцыю, а опыт Юнга, ён якраз распавядае нам пра інтэрферэнцыю. Гэта адзін з опытаў тэмы, што пацвярджаюць волнавую тэорыю святла. Каб атрымаць нам інтэрферэнцыю, назіраць яе, нам неабходна мець когерентныя хвалі. Когерентныя хвалі – гэта вельмі падобныя хвалі, і каб іх атрымаць, мы можам толькі падзяліць нейкім чынам святло, якое ідзе ад адной крыніцы. У дадзеным выпадку мы дзелім такім чынам. І кожная наступная крыніца святла у нас будзе кожная шчыліна будзе наступнай крыніцай. І такім чынам, што мы пабачым на экране? Гэта ўжо не секрет для многіх, хто ведае, што такое інтэрферэнцыя. Па карпускулярнаму прынцыпу мы маглі бы думаць, што ў нас свет пойдзе, і калі пройдзе шчыліны, то будзе абразоўваць толькі светлыя пятны насупраць шчыліну. Але ў дадзеным выпадку мы назіраем іншы эфект. Мы назіраем, што ў нас накладаюцца две хвалі светлавыя. Мы разглядаем ужо хвалевы эфект. І мы бачым пераразмеркаванне інтэнсіўнасці хваляў. Вельмі важна, што не просто пераразмеркаванне хваляў, не просто святло па-іншаму выглядае, а мы бачым, як інтэнсіўнасць двух крыніцаў хваляў пераразмеркавалась, па-другому уладкавалась па-іншаму на экране. В дадзеным выпадку мы будзем бачыць самую яркую полосу пасярэдзіне. Вось тут я малюю, нібыта ў разрезе, тое, што мы пабачылі бы, калі б глядзелі на экран вось з гэтага боку. І у гэтай кропцы, гэта кропка роўна удалённая ад S1 і S2, таму накладанне хваляў пры накладанні хваляў у нас яны узмацняюць адзін адну. Адна хваля S1 узмацняе з хвалі S2, і такім чынам у нас атрымоўваецца яркая паласа. Потым мы будзем зноў бачыць яркія полосы, але ўжо не такія сильна яркія, як тая, што пасярэдзіне.
які чередуються з темними полосами. Темні полоси – це ті кропки, на яких у нас відбулося накладання S1 і S2 в, скажімо, в супротфазі. І таким чином волна загасила амплитуду одной, загасила амплитуду другой, і ми бачимо темні полоси, так, темні. На яких же отлеглостях розполагаються у нас ГТ полоси? ГТ, то, що зараз скажу, називається умови максимумів і мінімумів. Умова максимума – це спочатку, тобто у нас коли є 0, при 0 отлеглості, далі у отлеглості лямбда, лічимо, що це керунок плюс, це на керунок мінус. Таким чином, на отлеглости лямбда у нас будут знаходиться новые максимумы. Лямбда – довжина хвалі S, да, довжина хвалі нашої криниці світла. І таким чином, щоб отримати нам наступний максимум, нам треба, щоб розність хода світлових променів поміж S1 і S2 була ровною кратной лямбда. И тому мы можем записать, давайте запишем где-нибудь вот тут, например, да, умова максимума. То, что дельта, розність хода, ровная плюс чи мінус, як плюс, так і мінус, m лямбда. Так? Тому що вони відрізняються на лямбда. Тут же ж у нас поміж гэтими m лямбда будуть знаходитися мінімуми. І таким чином умова мінімума запишеться як дельта мінімум, запишемо як плюс мінус 2m плюс 1 на лямбда. Так, проверю себе, раптом я щось забылася. Коли щось не так, конечно, вы мне можете написать потом в комментариях. Лямбда на 2. Плюс-минус лямбда на 2. Так, и давайте подставим, потому что легче запомнить максимум. Легче запомнить ведомый максимум, потому что они отрозниваются на лямбда. Запомнить минимум крыху тяжей, потому что это нецотная колькость по ухваль. І, наприклад, ми хочемо знайти гети. Значить, у нас m равно 1, m равно 0, это у нас нулевые. Значить, 0 умножить на 2, 0, плюс 1, лямбда на 2. Справді, гета отлеглость, это у нас лямбда на 2. Да? Это половину от этого. Все совпало, это все правильно. Давайте проверим. Тут у нас повинно быть что? У нас лямбда на 2, лямбда на 2, лямбда на 2. То есть 3 в других лямбда на 2. Да? То есть 3 лямбда на 2. Проверим. 1, 3, 3 лямбда. Все правильно. Так? То есть вы можете спочатку, как это запомнить, как запомнить ось гэтому максимум и минимум. Вы спочатку можете намалевать себе гэты малюночек, узгадать, что по центру у нас будет находиться нулевые, а остальные отрозниваются на лямбда. Лямбда плюс пошли, лямбда пошли минус. Що ще варто сказати? Що ось в даденому випадку хвильова теорія, да, виніки є суперечливі корпускулярної, і ми корпускулярной мы бы в огуле не уявляли, что посередине у нас будет самое яркое освещенное место. На что звернуть увагу? Варто звернуть увагу на то, что такое дельта. На этом шмат хто сыпется и валится и забывает гэта. Дельта – гэта у нас розність хода. Для того, каб зразумець, што такое розність хода, трэба згадаць, што такое даўжыня светлавога шляху. Зараз я себе патру на всякий выпадок, каб сфармулировать гэта найлепшым чынам, записываю для себе таксама. Значит, даўжыня аптычнага шляху. Вось, я зачитаю, каб уже не промазать на всякий выпадок.
адлегласць, на якую свет распаўсюдзіўся бы ў вакууме за час яго праходжання паміж двумя кропкамі серады. То есть свет, адлегласць, на якую свет бы распаўсюдзіўся ў вакууме за той жа час, які ён праходзіць у гэтым асяроддзі. І як формула лічыцца, даўжыня шляху, логічна, што даўжыня у нас заўжды асацыруецца з L, все так, это L, даўжыня, але даўжыня аптычнага шляху гэта не толькі L, гэта яшчэ L умножыць на паказчык преломлення той среды, да, того асяроддзя, праз якую праходзіць свет. То есть гэта L памножыць на n. Аптычны шлях. Аптычны шлях гэта не проста даўжыня, якую прыйшоў свет, а даўжыня, якую прыйшоў свет, памножыць на адзінку преломлення гэтага асяроддзя. Таму мы кажам, што мы параўноўваем з вакуумам, таму што ў вакууме n паказчык преломлення роўны 1. Значыць, в вакууме у нас будет просто L, а для ўсіх астатніх асяродкаў у нас будет L помножить на n, где n больше, чем 1. И рознасць хода, калі у нас есть две кропки, кропка А, да, и кропка Б, поміж ими ідзе святло, да, А и Б, ідзе святло, то тады дельта, запишем дельту тут, рознасць хода, гэта рознасць аптычных шляхоў. У нас есть кропка А и Б, и у нас может быть, например, А и Б. В дадзеным выпадку у нас А, Б, у нас какой-нибудь А штрих Б, да, и мы параўноўваем два вось гэтых промня, да, в дадзеным выпадку. То есть у нас свет пришел тут, и свет пройшел тут. И рознасць шляхов у них будет L1, например, L1, тут L2, L1 умножить на n минус L2 умножить на n. Так? В дадзеным выпадку гэта у нас менавіта для гэтых двух промняў будет равно нулю. В дадзеным выпадку гэта і ёсць наш нулевы максимум, які мы бачым тут. І на гэтым, па сутнасці, на гэтых амаль вось толькі гэтых формулах у нас базуецца шмат задачаў, якіх будзе упамінацца вопыт Юнга, ці вось две шчыліны, якіх когерентныя хвалі, экран і гэтак далей. І зараз мы разглядзім з вами две гэтыя задачы. Ну, яшчэ перад тым, як мы разглядзім задачы, хацелось бы прывесці прыклады, тому што гэта можа в першую чаргу заняць увогуле ваш мозг. Пытанне, а дзе ж увогуле выкарыстоўваецца інтэрферэнцыя. Падавалось бы, гэта папулярная аптычная з'ява, а чаму пра яе столькі мы гаворым і як гэта можна потым выкарыстоўваць. Трэба сказаць, што эффект інтэрферэнцыі, да, в асноўным в оптике самы асноўны, то есть у нас інтэрферэнцыя, дифракцыя, дисперсія, яны часта ідуць адна за адной. То есть гэта тут будзе назірацца і эффект дифракцыі, і інтэрферэнцыі, дисперсія адначасова. Тут мы бярем на сёння мы прыдаем увагу толькі, звяртаем увагу толькі на інтэрферэнцыю. Мы можем з дапамогай, да, розных таго, мы можем канструяваць прыборы, ствараць тыя аптычныя прыборы, якія ствараюцца з розных лінзаў, пласцінак, наносячы на іх спецыяльныя слаі, каб потым рабіць гэтыя прыборы больш дасканалымі, напрыклад, каб яны рассеивалі менш святла. І з дапамогай гэтых прыбораў відавочна атрымоўваць лепшыя вынікі, выкарыстоўваючы іх. Аптычныя прыборы, тут уже, да, наступнае пытанне гэта задумацца, а дзе ж мы ўвогуле выкарыстоўваем розныя аптычныя прыборы. Але пункт номер, напрыклад, пункт номер А, дзе можна выкарыстоўваць інтэрферэнцыю, гэта для будавання больш дасканалых прыбораў. Наступны пункт гэта тое, што мы можам, ведаючы, вы бачыце, да, што тут у нас усюды прысутнічае велічня
дельта, розність хода. А значить, ми можемо знаходити показчики преломлення некоторих асяроддів, які нам треба. Наприклад, ми маємо некое речиво і не ведаємо, який його показчик преломлення, ми можемо його знайти і потім так само використовувати це речиво. Що ще треба сказати? Так, підліжу свою шпаргалочку. З допомогою інтерференції можна вилічити вуглові, скажем так, поміри, наприклад, зорки. Тінь, який у нас є удалений об'єкт, да, небесний, ми його вивчаємо. Ці вуглі, може бути і на Землі так само удалений об'єкт. І з допомогою того, як у нас приходять лучі з цього об'єкта, ми можемо яку інтерференційну картину надаємо, ми можемо довідатися, підлічити, якої ж були ширині цього об'єкта, так, вуглові поміри. Ще так само, як такий яскравий приклад з історії, з допомогою оптичної зяви, як інтерференції, вдалося науковцям у 19 столітті підлічити більш докладно худкость світла. Подавалось би, нічого собі, а як же її підлічити? Менавіта, наприклад, був такий експеримент Мікельсона-Морлей в 1887 году, де гэтыя навукоўцы зрабілі не вельмі вялікую такую установку, якая дазваляла параўнаць худкасць святла адносна Зямлі па ходу руху Зямлі з худкасцю святла адносна Зямлі перпендыкулярна. І яны імкнуліся установіць худкасць Зямлі адносна эфіра, мирового эфіра. Як вы ведаеце, была такая теорія. І у чым былі іх вынікі? Іх вынікі, напрыклад, былі такімі, што худкасці гэтыя не адрозніваліся. Худкасць святла па ходу руху Зямлі і перпендыкулярна не адрознівалася. І яны прыйшлі да выніку, што эфіра не існуе. То есть праз нейкі час ад теорыі эфіра адмовіліся. Гэта менавіта адкрыццё, яно яшчэ выдаражыла, можна сказаць, мозг у канцы 19 стагоддзя. Але пачатку 20-го, як вы ведаеце, Эйнштэйн у 1905 годзе з дапамогай, у тым ліку гэтага адкрыцця, сфармуліраваў тэорыю адноснасці, да, дзе ён уже ўзяў пастулат, што хуткасць святла ў нас з'яўляецца канстантай і не залежыць ад таго, як рухаецца крыніца, якая распаўсюджвае свет. Чымсьці падобным, да, на прынцыпу Гюйгенса, што кожная кропка з'яўляецца новай крыніцай святла, як бы незалежнай ад папярэдняй, да? Але Гюйгенс раней гэта насамрэч фармуліраваў. Цікавыя моманты. Так, ну што, цяпер пераходзім да задачаў. Так, зараз я паспрабую знайсці нейкую тряпачку і вернусь до вас. Так, ну что, стираем уже назву. Все уже памятают, что это у нас опыт Юнга. Калі будзе не все бачно, орієнтуйтеся, як говорится, на слых. Ну что, читаем задачу. Читаем задачу. Так, гэта задачка у нас номер 3,7, какой-то подручничек по задаче по разделу оптика. Я переклала на белмову, тому що читаю на белмові, у вас може бути вже в русском варіанті. Знайсці довжиню хвалі лямбда монохроматичного вилучення, коли в опыте Юнга отлеглость першого интерференційного максимума от центральной полосы x ровный 0,5 сантиметра, так, где А это отлеглость у нас поміж экраном с щелями, экраном, на яким мы назираем интерференцию ровный 5 метров, и D это на что? Отлеглость поміж S1 и S2. Это у нас 0,5 сантиметров. Так? Там, певно, прилагався малюнок, тому я так зачитала, а ви вже погляньте, як це виглядає. Ми знову малюємо нашу ситуацію, коли у нас є, давайте намалюємо
намалюем поменей, да? Поменей, как можно было еще записать задачку. Так. S1, S2, это у нас D. Тут у нас экран заканчивается, и тут у нас, это у нас так, это середина, это некая кропка, тут ее намалюем, кропка M, наприклад, и X, и вот она отрознивается на X, да? Все ли я правильно записала? Ага. Одлеглость першого максимуму. То есть M, кропка M знаходиться у першому максимумі. Так? Запишем гэтые параметры, как не забыть. X у нас равно, сколько там, 0,05 сантиметров. А 5 метров, А равно 5 метров. И D равно 0,5. D равно 0,5 сантиметров. Да? Это то, что нам дано. Чудово. Значит, мы згадаем формулу, то, что мы только что обмірковували. Розність хода. Розність хода для першого максимума, в ogóle для максимумов у нас плюс-минус m лямбда. Так? Что далее? В даденном випадку мы берем m равный 1. Да? m равный 1. Значит, у нас дельта будет равно, дельта будет равно лямбда. И теперь мы спробуем геометрично, с того, что у нас есть, это уже больше геометрия, записать, чему же будет равная дельта. Будет дельта у нас будет, коли это розність хода. Розність хода поміж двумя промнями у нас это S2M и S1M. Это розница поміж S2M минус S1M. Да? Это просто мы отлеглость берем, скажем так. S1M, теперь распишем S1M ровный. Это у нас отлеглость, да, вот это у нас будет D на 2. И тут нам треба по сутности записать для двух трехугольников. Вот этот трехугольничек у нас и вот этот. И мы записываем, что является собой S1M из одного трехугольничка. Что такое S2M из другого трехугольничка. Так? S1M. Это у нас отримується по теореме Пифагора. Корень из отлеглость А квадрат плюс у дужечках запишем D на 2 минус X в квадраті. Да? І ми можемо побачити, що S2M у нас отримовується вельми подобно А в квадраті плюс D на 2 плюс X, да, потому что у нас тут D на 2, тут у нас X, мы складываем эту отлеглость, отримовываем в квадрате. И теперь мы хотим записать, что мы запишем? Распишем для того, как нам знайти дельта, нам буде вельми зручно скористатися формулами, господи, забыла, як вони називаються. Зараз запишу розності квадратів, да, двох величин. Для этого нам просто спотребиться тоді розність квадратів, і ми можемо розність квадратів записати про ЗТ формулу. Це буде S2m квадрат минус S1m квадрат. И это ровное у нас. Теперь записываем, просто подставляем сюда. А квадрат плюс d квадрат на 2 плюс dx плюс x квадрат минус а квадрат минус d квадрат, ой, не надо, на 4, да, d квадрат на 4 плюс. Тут будет плюс dx минус
х квадрат. И у нас останется тут 2dx. Проверяю себе. Проверяю себе, да, 2dx. Видатно. Что далее? Далее, да, мы памятаем, что ось эта формула, мы ее с другого боку распишем. S квадрат S2m квадрат минус S1m квадрат равняется, это у нас S2m минус S1m умножить на S2m плюс S1m. Это ось эта формула, про яку я казала, формула, як розписати розний з квадратом. Так? Чудово. Словите тут информацию и давайте, как пойти далее, мы что-то попробуем стерти. Давайте сотрем частково хотя бы. S1m, S2m у нас есть, это мы расписали. Вот тут заменим 2dx, да? 2dx, это у нас равно 2dx. Эту формулу мы с вами узгадали и сотрем я, да, потому что вы теперь ее памятаете, тренируете в памяти, я сподеваюсь. И запишем теперь дельта. И дельта у нас теперь, это наша ось эта дельта, и мы ее распишем как S2m квадрат минус S1m квадрат делить на S2m плюс S1m. Так? Где это у нас? Это у нас мы только записали, это 2dx, а делить ввиду того, что а много больше за d, мы можем приравнять это к 2а. 2 у нас сократится, останется dx делить на а. Проверяю себе. dx делить на а, так, отрималось. Тады нам застається, у нас есть формула. Теперь мы приравниваем, вот это ускладываем, и мы можем тут тады дописать, лямбда равно dx делить на а. И мы подставляем значения, коли мы их подставим, у нас получится проверить. Проверьте меня, коли ласка, 0,5 помножить на 10 минус 6 метра. Да? Что вполне укладывается в довжиню хвали, какую-нибудь голубую, певно, да? Певно, 0,500 будет поміж там 0,570, да, или 550, ну что, зеленый, 480, 460 синий. Могу помиляться, проверьте, да? То есть это у нас будет прикладно голубый колер. Вот мы решили задачка, тут пишу еще раз 3,7. Да? 3,7. Чудово. Поглядите еще разочек. Коли что, задавайте питання по задачі 3,7. И мы переходим до іншої задачки. И зараз я ее прочитаю. Так, все стираю, как уже не думать про ее более. Так. Наступная задачка у нас 3,10. Запишем тут 3,10. І що я тут користалася, чим? Можна прикладно такий ж малюнок і покинути в цілому. Да, нам можна навіть назвати тими ж літерами. Читаю задачку, так само приклала на білмову, у вас на русской мові, можете все порівняти. Так? На шляху одного промня інтерференційної установки Юнга стоїть трубка довжиною L равно 2 см з плоскопараллельними шкляными основаниями и назирается интерференційная картина, коли эта трубка наполненная поветром. Чему же можно дополнить? Можно дополнить тут сотру это треугольники, да? Что у нас тут есть трубка, она довольно малая, 2 сантиметра, L 2 сантиметра, напишем L равно 2 сантиметра. И спочатку она заполнена поветром. Затем трубку наполняют хлором и назирают замещение интерференційної картины
на n великое равно 20 полоса. n великое равно 20 полоса. Так, вся установка помещена в термостат, что поддерживает постоянную температуру. Назирания отбываются со светом линии D натрия. Лямбда равно движения хвали 5,8,9,0 ангстрем. Приймаючий показчик преломления поветра n равно 1,000,276. Вылечить показчик преломления хлора. И знайти, в який бок зміщаються полоси інтерференції при наповненні сосуда хлором. В який бок? А еще питание. Знайти показчик, это у нас поветра будет. Поветра. Нам нужно знайти n хлора. Да? Що бачите, що в цілому вельми подобна ситуація. Так, треба так само криху розібратися, що тут. Значить, нам треба, наприклад, ми можемо спочатку просто предположити, куди будуть зміщатися лінії, і потім поглядіти, коли пойде щось не так, от противного, да, разглядеть ситуацию. Что мы тут назираем? Как зрозуміти ось це n зміщення на 20 полосов? Так? То, что это написано про термостат, это значит, что в целом у нас просто одноликовая температура через все ни на что не взденеча, и про это тому можно буквально не звертать увагу. n 20 полосов. Значит, что ось це, да, центральний максимум, и он зместился на 20 полосов сюди, на 20 лямбда, да? Ці сюди, на 20 лямбда. Да? Вельми логично. И нам остается только записать. То есть у нас сдвиг ват, он будет плюс T минус 20 лямбда. Так? Это ось, по сути, ми зрозуміли і переписали ось цю мову, якою треба ось якраз зробити усилля, як ви це зрозуміли. Коли ви це зрозуміли, вже частка праці у нас буде вирішена. Тепер нам треба записати розність хода з іншого боку. Да? Те, що ми у початку нашого, скажімо так, занятка узгадували, що розність хода це у нас розність проходження світла на двох інтервалах. То есть, допустим, коли это кропка n, то это у нас, допустим, S2m минус S1m. Это розність хода. Так? Світлова розність хода. Ми в даному випадку, тут у нас просто одлеглость, і це у нас просто некая дельта. У нашому ж випадку отримується, що ми порівнюємо дві картини. То есть в одной картине у нас максимум на нулі, да, яким у нас в той картині, в якій у нас тут з'являється повітря, і максимум зміщається на 20 полос вверх-вниз, у тим випадку, коли у нас тут хлор. І отримується, що коли ми порівнюємо для повітря, то у нас ми це помножаємо на n повітря. У нас просто все. Коли ж ми порівнюємо з хлором, ми можемо розглядіти, по сутності, розність проходження ось цього інтервалу і, наприклад, ось цього. Тобто, розність ходу поміж ось цими інтервалами. І тут, які проходяться на протягу L по хлору, і тут, які проходяться так само, які проходяться по повітру. Так? То есть те ковалочки, только этой ковалочки мы, можно сказать, порівновуємо, а не весь шлях. Не весь шлях. Тоді мы можем записать, что дельта у нас будет равна, як это, зараз у себе в шпаргалочке погляжу. Да, дельта у нас будет равна L поветра, L довжина кювети
помножить на n паветра минус L помножить на n хлора. Вот наша n хлора. Так. Дельта у нас есть уже записана в таком варіанті. Таким чином ми просто прирівновуємо. І в даному випадку ми можемо розглядіти два випадки. Випадок номер 1. Коли дельта равно плюс 20. Да? Дельта равно плюс 20. Таким чином у нас L на n паветра минус L на n хлора равно 20 лямбда. 20 лямбда. І ми знаходимо в даному випадку n хлора, якое ми переносимо сюди, 20 тоді сюди переносимо. У нас отримається, що у нас отримається? N паветра минус 20 лямбда на L. Так? У таким випадку ви можете подлічити, я вже подлічила і знайшла. В таким випадку у нас ГТН хлора опиниться 0,999 687. 687. Але мы с вами ведаем, что показчик преломления равный единице только для светла у вакууме. Значит, такой ситуации у нас быть просто не может. Так? Это мы решили, но такой ситуации быть не может. К тому мы глядим другой вариант, когда у нас дельта равно минус 20 лямбда. Так? Коли у нас минус 20 лямбда, запишем ситуацию с минус 20 лямбда, давайте вот так отгородимся крыху. Тогда у нас Ln паветра минус Ln хлора равно минус 20 лямбда. Тогда Ln хлора, Ln хлора равно, чуть-чуть переносим, Ln паветра плюс 20 лямбда. И запишем N хлора равно N паветра плюс, да, похожая формула с плюсом 20 лямбда на L. Вот таким випадку у нас N хлора, запишем тут N хлора, отримовується 1,0008, проверите меня, вот там 6, 5, что совпало с отказом, да, что вельми добре совпало отказом. Але что не совпало у меня с отказом, это то, что я тогда предполагала, что картина у меня сместится вниз, а в отказе пишут, что и она сместится у бок трубки, так, значит, нібито вверх. Все они просто считают там минус. Вот этот момент остался для меня невідомим, поки що преломлення не отримався, а ось накірунком не отрималось. Тому це буде одно з домашніх завдань для вас, коли ви знайдете, чим моя помилка. Коли ласка, напишите мне, я буду вельми вдячна, буду вельми рада розібратися в этом моменте, это раз. И другий пункт домашнего задания – знайти любую задачку на вас жгуст. Можно у наших подручничках, можно в интернете, где завгодно. Задачку на тему в опыта Юнга. Ці, может быть, он не будет называться опыт Юнга, але будет похожая, да, ситуация. Две границы святла, когерентные, у нас есть некий экран, и что там отбывается. И решить такую задачку. И все. Да? Вы потом сфоткаете эту задачку и дошлете мне фотку куды-нибудь. Так, я еще придумаю, куда мы будем высылать фоточки, как я могла их разглядеть. Вот. Я этот видеоролик
паралельна я выкладываю его на YouTube, его змогуць паглядзець усе, і той, хто не з'яўляецца вучням, студэнтам, фізікам, які вучыць гэтыя задачы, можа таксама навучыцца іх рашаць і адкрыць для сябе штосьці новае і прекраснае. Значит, на гэтым усё. Дзякую за ўвагу. Любыя пытанні, калі ласка, задавайце. Усюды, дзе толькі можна мяне знайсці, ў каментарах ці пры лічных сустрэчах. Буду заўжды рада абмеркаваць, зразумець больш. Всё, всім пока!